Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Ой, хлопчыкі, у мяне сёння столькі спраў, і адна важней за другую. Нават не ведаю, як мне ўсё паспець. Кася, а можно доведаться, что у тебя за важные справы? Вядома, першае, дапамагчы вам правесці дабраранак. Гэта без сумнення самая важная і неабходная справа. Другая найважнейшая справа – дзень нараджэння маёй сяброўкі Варвары. Ты запрошана на свята? Вядома, я і падарунак даўно падрыхтавала, і святочную сукенку выбрала, і туфлі. И у тебя еще важные справы засталіся? Засталіся. Заўтра яшчэ ў адной маёй сяброўкі дзень нараджэння. Падарунак ёсць. Цяпер трэба вызначыцца з сукенкай і прычоскай. Але вам, хлопчыкі, гэтага не зразумець. А на выхадны ў мяне запланаваны паход у цырк. Адным словам, свята на свяце ў цябе. Кася, каб усё поспеть и ни на что не забыться, тебе трэба скласти план. О, ён будзе на много-много сторонок. Затое ты зможаш бачыць, колькі ўсяго ў цябе запланавана і разлічыць свой час. Толькі акрамя самых любімых і неабходных спраў, у мяне ёсць і не вельмі прыемныя і любімыя. Кася, а хочешь мы с Лесиком подкажем тебе и усім нашим гледачам способ, як поспеть зрабіць усё-усё? І нават не вельмі любімыя. Давайте, у мяне ўжо вушкі на макушцы. Кася, тебе спотребятся жабки и слоны. Што? Якія яшчэ жабкі? Якія сланы? У мяне не хопіць часу на іх. Кася, жабки – гэта тыя справы, якія у тебе давно запланаваны, але табе іх зусім не хочацца рабіць. Сяброўка, ёсць у цябе такія? Вядома, ёсць. Мне трэба вывучыць верш на памяць. Але я гэта ўсё адкладаю да адкладаю. Час яшчэ ёсць. Такую справу назови жабка. Вершык жабка? Не вельмі хочацца рабіць, але неабходна. Усіх жабак адкладзі на раніцу. А з самага ранку усіх жабак праглыні. Бррр! Праглыні быццам бы. Вазьміся за справу жабку зранку і адразу зрабі. А дакладней праглыні. Добра, мне ўжо цікава, як у мяне атрымаецца гэта. Адразу пасля праграмы набяруся смеласці і праглыну ўсіх жабак. А потым бярыся за слоноў. А іх таксама прыйдзецца глытаць. Вядома, толькі вялізнага слана так проста не праглынеш. Я ўжо зразумела, што сланом мы назовем нейкую вялікую справу з майго спісу. Правільна, такую, якую немагчыма зрабіць адразу. Яе можна рабіць кавалачкамі. Ёсць у тебе такая, Кася? Ёсць. Напрыклад, я абяцала яшчэ адной сяброўцы звязаць шалік з такім жа ўзорам, як у мяне. Гэта справа не хуткая, таму можна брацца за яе на працягу тыдня, але штодзень. Быццам рабіць па кавалачках. Дзякуй, паспрабую. А калі лепш брацца за слана? Зранку ці ўвечары? У любы час, толькі пажадана ў адзін і той жа. Абавязкова паспрабую. Мне здаецца, што з гэтымі жабкамі і сланамі усе справы пойдуць весялей і лягчэй. Галоўнае, іх усе можна будзе паспець выканаць. А зараз давайце паспеем паглядзець цікавы ранішні мультфільм. У нас з Касей для вас сюрприз. Сябры, і ви так доўга чакалі за сваім сюрпрызам? Трэба было адразу яго раскрываць. Мы хочам пазнаёміць усіх з вельмі цікавымі асобамі. Трэба адпраўляцца ў госці? Не, проста зручна уладкуйцеся на сваіх канапах, ды і ўсё. Здорава, я гатовы глядзець і знаёміцца. Калі прагноз надвор'я папярэджвае пра моцны снегапад, гэта значыць, што дзеці часцей за ўсё застаюцца дома. Лепш сядзець у цёплым пакойчыку і назіраць завею праз акенца. А вось для снегіроў, ці гілёў, якіх яшчэ называюць у Беларусі, зіма са снегам, завірухамі і вялікімі сумётамі – любімая пара. Гілі ж такія маленькія.
Яны не хвалююцца, што іх снегам занясе. Ніколечкі, у снегіроў наадварот настрой знімаецца ад такога надвор'я. Вось і сёння яны прызначылі збор на рабіне. І лепш пернатым не спазняцца, таму што будуць пачастункі. Пагадзіцеся, снягір самая зімовая птушачка. Так, часта выявы менавіта гэтых птушак з'яўляюцца на навагодніх паштоўках. Прычым яркай грудкай могуць пахваліцца толькі снегіры-хлопчыкі. Снегіры-дзяўчынкі больш сціплыя, і іх апярэнне шэранькае. Затое хлопчыка бачна здаля, асабліва калі вакол снег. Яркая плямка быццам маячок, які гаворыць: ляціце сюды, тут вясёлая кампанія. І шмат смачнага. А ці ведаеце вы, што снегіры жывуць у Беларусі і зімой, і летам? Ой, і летам я ніколі не заўважала птушачак з чырвонымі грудкамі. Проста ўлетку яны часцей за ўсё знаходзяцца ў лясах. Іх хавае буйная лістота. А вось зімой птушкі перабіраюцца бліжэй да чалавека. Ды і на белым снезе не заўважыць снегіра нельга. Як вы лічыце, хто самы блізкі сваяк гэтых птушак? Памерамі ель трошкі большы за вераб'я. А вось бліжэйшымі сваякамі можна лічыць шчыгла, крыжадзюба і зябліка. Ці ведаеце вы, чым можа пахваліцца снягір? І чым жа? У яго цудоўны апетыт. Птушак не трэба ўгаворваць з'есці лыжачку за маму, лыжачку за тату ці лыжачку за браціка. Яны з'ядаюць усё, а потым яшчэ і ад дабаўкі не адмаўляюцца. А які пачастунак для снегіроў самы лепшы? Насенне ясеня і ягады рабіны. Прычым рабінку яны не з'ядаюць цалкам, а дастаюць толькі семечку. І калі снег вакол дрэва ўвесь абсыпаны мякаццю ягад, зразумела, што тут сталавалася кампанія вясёлых снегіроў. Значыць, яны не любяць прыбіраць пасля сябе. Ніколі б не падумала. А яшчэ снегіры вельмі таленавітыя, але яны не так часта дзеляцца сваім талентам. А птушкі валодаюць нечым унікальным? Можна сказаць і так. Снегіры, асабліва хлопчыкі, вельмі любяць спяваць. Толькі іх голас не ўсім аматарам музыкі падабаецца. Гэта яшчэ чаму? Таму што ён мае металічныя ноткі. Але снегіроў гэта ніколькі не засмучае. А яшчэ яны навучыліся паўтараць спевы іншых птушак. Значыць, пад вашым акном можа заспяваць салавей, а на самой справе так жартуе снягір? Ці можа гучна каркаць варона, а гэта зноў вясёлы снягір. Сёння я пастараюся адшукаць снегіру і паслухаць іх спевы. І вам раю зрабіць тое ж самае. Цудоўнае знаёмства. А зараз, думаю, самы час запрасіць усіх нашых гледачоў паглядзець працяг мультфільма. Калі быць уважлівым, можна столькі ўсяго цікавага ўбачыць. А можна і зрабіць адкрыццё. Гэта як? Ды вельмі проста. Аднойчы кітайскі 9гадовы хлопчык Джан Яндже адправіўся на прагулку па беразе ракі Дуньцзян разам са сваёй матуляй. Пакуль што нічога незвычайнага. Хлопчык глядзеў пад ногі, каб не спатыкнуцца. О, вельмі паслухмяны сынок. І раптам ён заўважыў нейкія акамянеласці, якія нагадвалі вялізныя птушыныя яйкі. Матуля паклікала спецыялістаў па гісторыі, і яны вызначылі, што гэтыя яйкі з'яўляюцца яйкамі дыназаўраў. Дыназаўры ж вымерлі некалькі мільёнаў гадоў таму. Правільна! Узрост знаходкі каля 66 мільёнаў гадоў. Усяго ў кладцы было 11 яек, кожная каля 9 сантыметраў у дыяметры. Цікава, а як гэтыя яйкі змаглі захавацца да нашага часу? Дзякуючы складу глебы і падземным водам. Сама мясцовасць захавала яйкі дыназаўраў для патомкаў. І, вядома, яйкі адразу адправілі ў музей, а сам хлопчык стаў знакамітасцю. Спачатку знаходку адправілі да палеантолагаў, а потым у музей. І што за дыназаўр пакінуў гэтыя яйкі? А вось від дыназаўра пакуль што вызначыць не змаглі.
Але гэта справа часу. Я не ведаю, ці я чекаю штосьці старажытнае, але дакладна буду уважлівая, калі буду пераходзіць дарогу. Абавязкова трэба памятаць, што пераходзіць вуліцу можна толькі на зялёны колер светлафора. А калі на пешаходным пераходзе светлафора няма, трэба абавязкова паглядзець налева, направа, упэўніцца, што ўсе вадзіцелі спыніліся і пасля гэтага пачынаць рух. А ў нашай праграме зараз зялёны колер для мультфільма. Надышоў час развітвацца. Але хутка мы сустрэнемся зноў. Цудоўнага ўсім дня і новых адкрыццяў. Усе памятаюць, калі мы ўбачымся. Як заўсёды зранку У нашым добраранку! Ха-ха-ха!